Апошняе слова заўжды за народам. Цяпер пытанне ў тым, куды павядзе Вугоршчыну новаабраная ўлада. Інфляцыя падае, а пазыкі, наадварот, растуць. Эквілібрыстыка айчына эканомікі. Фізічная сіла ды агняпальная зброя супраць махляроў. Хто каго? А таксама наркотыкі. Праблема, якую ў нашай краіне замоўчваюць, не зважаючы на яе ўсё больш пагрозлівыя маштабы. Панядзелак, 13 красавіка, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Ну што ж, у Вугоршчыне змяняецца ўлада. Пасля 16 гадоў кіравання Віктара Орбана на выбарах перамагла апазіцыйная ТыСа на чале з Петарам Мадзярам. Паводле вынікаў рэкорднага галасавання яна атрымала большасць у парламенце, ну і цяпер зможа самастойна сфармаваць урад. Усе падрабязнасці ў нашага карэспандэнта ў Будапешце Алеся Сіліча. Алеся, я цябе вітаю і табе слова. Добрый вечер. Пачну з таго, што учора ўвечары адразу пасля закрыцця участкаў і з'яўлення першых вынікаў галасавання літаральна ўвесь Будапешт пераўтварыўся ў адну вялікую плошчу святкавання. Тысячы людзей выйшлі ў цэнтр гораду, многія не разыходзіліся да самай раніцы. Атмасфера была вельмі эмацыйная, шмат для каго гэта не проста вынік выбараў, а адчуванне, што скончылася эпоха, якая доўжылася 16 гадоў. Паводле афіцыйных вынікаў партыя ТыСа атрымала прыблізна 53% галасоў і 138 месцаў з 199 у парламенце. Гэта канстытуцыйная большасць. Фідэс Віктара Орбана каля 38% і, адпаведна, 55 мандатаў. Такі вынік стаўся магчымы, у тым ліку дзякуючы перамозе апазіцыі у большасці аднамандатных акругаў, якія даюць асноўную частку месцаў у парламенце. Цяпер пачынаецца фармальная працэдура перадачы ўлады. Прэзідэнт Вугоршчыны Тамаш Шуек, ёсць у Вугоршчыне і прэзідэнт, але з вельмі абмежаванымі паўнамоцтвамі, прапануе кандыдатуру прэм'ер-міністра новаабранаму парламенту. Для брання патрэбная простая большасць, і з улікам 138 мандатаў ТыСы вынік фактычна ўжо вырашаны. Новы прэм'ер-міністр можа быць прызначаны ўжо цягам 1-2 тыдняў. Вынікі гэтых выбараў маюць наступствы і для еўрапейскага звязу. Ужо фактычна экс-прэм'ер Віктар Орбан, як вядома, гадамі блакаваў агульныя прапановы і пастановы ЕЗ, у тым ліку ў справе падтрымання Украіны. А для самой Вугоршчыны былі замарожаныя больш за 6 мільярдаў еўраў праз праблемы з дэмакратыяй у краіне. З прыходам Петара Мадзяра з'яўляецца шанец на урэгуляванне гэтых пытанняў і змяншэння напружання ў стасунках з афіцыйным Брусэлем. Сам Мадзяр сёння на прэс-канферэнцыі заявіў пра гатовасць для большых канструктыўных адносінаў з адзінай Еўропай. Аднак Мадзяр неадназначна праеўрапейскі, а больш цэнтрысцкі палітык, як яго тут ацэньваюць, які робіць стаўку на ўнутраныя рэформы і не абяцае рэзкіх вонкава-палітычных паваротаў. Таму хуткіх зменаў у гэтым пытанні чакаць пакуль што не выпадае. Валер. Алеся, дзякуй вялікі. Я спадарству нагадаю, Алеся Сіліч, карэспандэнт Белсату па ўсім свеце, ну а цяпер у Будапешце быў з намі на відэасувязі. Ну а мы застаемся ў Вугоршчыне. Петар Мадзяр, лідар партыі ТыСа, якая разграміла Фідэс Віктара Орбана на парламенцкіх выбарах. Ну вось ён зрабіў першыя заявы пасля перамогі. Ці варта чакаць фундаментальных зменаў уласна вугорскай палітыкі, высвятляў Вітаўт Сіўчык. Змяніць канстытуцыю, абмежаваць колькасць кадэнцыяў прэм'ера да 2. Петар Мадзяр, чыя партыя ТыСа здабыла 2/3 мандатаў на парламенцкіх выбарах у Вугоршчыне, апавёў пра свае намеры. Разам мы замянілі рэжым Орбана. Разам мы вызвалілі Вугоршчыну. Разам мы вярнулі нашу радзіму. Дзякуй вам, дзякуй вам. Радасць большасці і жаль меншасці. Віктар Орбан і ягоная партыя Фідэс, якія кіравалі краінай 16 гадоў, пераходзяць у апазіцыю. Я павіншаваў партыю, што выйграла, і дзякую вам за цяжкую працу. Але што прынясе перамога ТыСы вонкавай палітыцы?
Парламенцкія выбары в Угоршчыне прыцягнулі да сябе ўвагу далёка па-за межамі гэтай дзяржавы. Еўразвяз, ЗША, Украіна, Расія усе глядзелі са сваімі спадзяваннямі і чаканнямі на гэты працэс. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп нават адкрыта падтрымаў Віктара Орбана на перадвыбарчым мітынгу праз тэлефон. Але ці яскравая змена кіроўнай партыі аўтаматычна азначае яскравую змену ў палітыцы краіны? Петер Мадзяр – былы сябра орбанаўскай партыі «Фідэс». Дыпламат, працаваў на чыноўніцкіх пасадах у МЗС і канцылярыі прэм'ера. Быў кіраўніком аддзелу ў банку, звязаным з дзяржавай. Ягоная былая жонка Юдыт Варга займала пасаду міністаркі юстыцыі ва ўрадзе Віктара Орбана. У 2024-м у Угоршчыне здарыўся вялікі скандал. Прэзідэнтка Каталін Новак памілавала былога віцэ-дырэктара дзяржаўнага дзіцячага дому, асуджанага за пакрывальніцтва педафіліі. У выніку прэзідэнтка пайшла ў адстаўку, а былая жонка Мадзяра, Юдыт Варга, увогуле пакінула актыўную палітыку. У той час Петер Мадзяр абвесціў пра выхад з Фідэсу, уступіў у правацэнтрысцкую партыю ТЫСА, якую і ачоліў, абраўшыся ад яе еўрадэпутатам. Мы очень хотим, чтобы Европейский Союз был мощным, крепким. Спецыфіка стасункаў Угоршчыны з Беларусю залежыць ад таго, які падыход да Масквы вызначыць афіцыйны Будапешт, звяртаюць увагу эксперты. Калі ўрад Віктара Орбана лабіяваў інтарэсы рэжыму Лукашэнкі і Расіі ў еўразвязе, то ад ураду Петера Мадзяра чакаюць больш прагматычнага падыходу. У перадвыбарчай кампаніі вугорскі палітык абяцаў пазбавіць краіну ад расійскіх энерганосьбітаў да 2035 года, знайшоўшы таннейшыя прапановы. Разблакаваць 17 мільярдаў еўраў для Угоршчыны, якія еўразвяз стрымліваў, спасылаючыся на карупцыю і залежнасць судоў у дзяржаве. Сёння ж Мадзяр сцвердзіў, у Угоршчыне працавалі агенты ГРУ, якія спрабавалі паўплываць на вынік выбараў. Разам з тым, Петер Мадзяр не падтрымлівае паскоранага прыняцця ўкраіны ў ЕЗ. Свой першы замежны візіт у якасці прэм'ера палітык плануе ў Польшчу. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Дарэчы, даволі камічная сітуацыя атрымалася з віншаваннямі для пераможцы на парламенцкіх выбарах у Угоршчыне. Лукашенка тут, як той казаў, палез паперад бацькі ў пекла. Дыктатар паспяшаўся павіншаваць перамогай Петра Мадзяра і пажадаў яму поспехаў і здароўя. Но ўжо затым стала вядома, што ў Крамлі ад віншаванняў якраз-такі адмовіліся. Маўляў, Угоршчына не сяброўская краіна, бо падтрымлівае еўрапейскія санкцыі супраць Расіі. Падрабязней пра перамогу апазіцыі ў некалі сяброўскай беларускаму рэжыму, дакладней рэжыму Лукашэнкі, краіне пагаворым у студыі Белсат, но пакуль што да іншых тэмаў. Шукалі, спадзяючыся на лепшае, але цела зніклага гарадзенскага падлетка Ягора Панкратава выявілі ў лясным масіве, паведамілі ў абласной міліцыі. Афіцыйна крымінальная прычына смерці не разглядаецца. 16-гадовы Ягор Панкратаў 9 красавіка выйшаў днём з дому на вуліцы Вялікая Альшанка і накіраваўся ў боку універсаму на вуліцы Агінскага. Праз 15 хвілінаў хлопец пайшоў полем у кірунку вуліцы Старая Альшанка. У той дзень ён меўся быць у школе, аднак там яго гэтак і не пабачылі. Каб спыніць махляроў, сілавікам дазволілі ўжываць фізічную сілу і агняпальную зброю. Гэта перадусім датычыць тых, хто захоча выпрабаваць свой лёс і стаць кур'ерам для перадачы грошай. Пра гэта заявіў начальнік управлення ў справе супрацьдзеяння кіберзлачыннасці МУС Андрей Ковалёў. Хочу обратить внимание, что интернет помнит все оставляет свои цифровые следы. Дана команда на применение физической силы, специальных средств, вплоть до применения огнестрельного оружия. МВД информирует о создании новой рубрики, в которой мы будем рассказывать реальные истории жертв. Будьте бдительны и не попадайтесь на уловки мошенников. Таксама Кавалё апавёў пра найбольш папулярныя спосабы падману беларусаў. Самым распаўсюджаным застаецца вішынг, тэлефонныя званкі ад нібыта банкаў і сілавікоў ды іншых дзяржаўных службаў. Сярод іншых продаж няісных тавараў праз Інстаграм і Тэлеграм, трейдинг альбо заахвочванне ўкласці сродкі ў крыптавалюту, падман з арэндаю жытла.
Атрыманыя грошы махляры звычайна выводзяць праз замежныя банкі і крыптавалюту. Агулам з пачатку года зафіксаваныя больш за 2500 кібермахлярстваў. Пашпарт былога палітвязня Мікалая Статкевіча знайшоўся ў менскім СІЗА нумар 1. Пра гэта палітык напісаў у сваім тэлеграм-канале. Там жа апынуліся і ягоныя турэмныя рэчы, у тым ліку так званы судовы вырак. Як высветлілася, Статкевічу забаранілі пакідаць краіну і наведваць казіно. Мікола Статкевіч быў вызвалены ў межах беларуска-амерыканскай дамовы 11 верасня. Калі палітыка спрабавалі вывезці ў Літву, ён адмовіўся пераходзіць мяжу. Яго вярнулі тады за краты. Там у Статкевіча здарыўся інсульт, пасля чаго 19 лютага яго адпусцілі дадому. Асуджаным паводле палітычных артыкулаў пагражае высылка з краіны. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Адпаведная пагроза ад карнікаў рэжыму адрасаваная тым, хто цяпер знаходзіцца на стадыі апеляцыі перад адпраўкай на хімію. Паводле праваабаронцаў сілавікі прымушаюць асуджаных паводле палітычных артыкулаў падпісваць абавязанні. У выпадку паўторнага парушэння крымінальнага кодэксу іх вышлюць за межы краіны. Аналітыкі Еўразійскага банку развіцця загаварылі пра прыкметы ўстойлівага зніжэння інфляцыі ў Беларусі. Пра зніжэнне гадавой інфляцыі ў сакавіку адносна лютага на 0,2 адсоткавага пункту паведамляў і Белстат. Але ж у прыродзе як дзесьці менш, дзесьці больш, і інфляцыя падае, а вось беларусы пазычаюць усё больш і больш. Амаль утрая вырасла колькасць дамоваў на онлайн-пазыкі, паведамляе Нацбанк. Эквілібрыстыка айчыннай эканомікі ў матэрыяле Ірыны Драфейчук. Паводле Нацыянальнага банку аб'ём рынку онлайн-займаў летась вырас у 3,2 разы ў параўнанні з 2024 годам. Праз такія сервісы беларусы заключылі больш за 100 000 дамоваў займу на агульную суму 60 мільёнаў рублёў. Адметнасць такіх крэдытаў, што гэта кароткі тэрмін, маленькая сума, высокая стаўка і нашмат менш бюракраты. Гэта не вялікія пакупкі, калі людзі бяруць крэдыт на аўтамабіль, крэдыт на нейкую там нейкую буйную тэхніку. Гэта вось дробныя такія займы, яны дарагія, таму што яны іх проста атрымаць і яны таму даступныя. Падобныя займы сапраўды дарагія, але адразу гэтага не відаць, бо адсоткі пазначаюцца не гадавыя, як у звычайных крэдытах, а сотневыя. Да прыкладу, на старонцы myfin.by можна пабачыць пералік такіх пазык. Калі сотневы адсотак пазначаны ад 0,1 до 59, то гадавы ў пераліку выходзіць ад 36,5 да больш як 215 адсоткаў. Але надоўга онлайн-грошы і не пазычаюць, пераважна бяруць на месяц і невялікія сумы. Сярэдні паказнік па краіне ў мінулым годзе быў 556 рублёў. Найбольшы 3000 рублёў, самы малы 50 рублёў. Калі пазычыць у кампаніі Трыінком 500 рублёў, то праз месяц вярнуць давядзецца 560. Паводле Нацбанку у рэестр аператараў сервісаў онлайн-пазык залучаныя 5 арганізацыяў. 4 з іх ужо ажыццяўляюць дзейнасць. Дзеюць такія арганізацыі хутчэй за звычайныя банкі, бо менш рэгулююцца, тлумачыць эксперт. І таму падвышаецца небяспека махлярства. З боку арганізацыяў, калі людзей падсаджваюць на крэдыты ці выдаюць грошы на згубленыя дакументы, і з боку інтэрнэт-злачынцаў, калі пад выглядам працаўніка ў ахвяры просяць канфідэнцыйную інфармацыю ці дасылаюць фальшывыя спасылкі або СМС. Абавязкова трэба сачыць, да каго звяртаешся па гэты крэдыт. Безумоўна, гэта, бо ідзецца пра грошы, ідзецца пра аперацыі з банкаўскім рахункам. Трэба асцярожна быць, правяраць, з кім чалавек мае справу, правяраць і рэгістрацыю, і што за арганізацыя, з якой ён вядзе перапіску. Ці гэта сапраўды яна. Апроч таго, эксперт раіць, беручы крэдыт, разлічваць фінансавыя магчымасці, каб своечасова яго вярнуць, бо такія хуткія займы звычайна даюцца пад заклад аўтамабіля ці іншай маёмасці. Ірына Драфейчук, Белсат. Жахлівая навіна з Берасця. Ад перадазавання памерла 18-гадовая дзяўчына, прычым у крыві знайшлі ажно 8 відаў наркатычных
рэчываў. Прытым, што ўлады Беларусі намагаюцца ствараць вобраз краіны чыстай ад наркотыкаў. Аднак колькасць затрыманых наркакур'ераў усе гэтыя намаганні, прынамсі, ставяць пад сумнеў. Што не так са статыстыкай і вобразам у дзяржаўных СМІ, высвятляем у наступным матэрыяле. У адной з кватэр у Берасці знайшлі цела 18-гадовай дзяўчыны. Прычына смерці – вострае атручэнне наркотыкамі. Судмедэксперты выявілі ў крыві 8 відаў раслінных і сінтэтычных рэчываў. Навіна, на шчасце, рэдкая для Беларусі, але не сама праблема нарказалежнасці, якую падобна замоўчваюць. На нядаўняй прэс-канферэнцыі міліцыянты не агучвалі лічбаў, затое пералічылі, якія наркотыкі ў топе беларускіх спажыўцоў. В Республике Беларусь наибольшим спросом пользуются такие психотропы, как мефедрон, клефедрон, альфа-ПВП и наркотические средства, как гашиш, марихуана и метадон. 95% всех продаж осуществляется с использованием сети интернет. Адно сілавікі прызнаюць, колькасць канфіскаваных наркотыкаў з кожным годам расце. Напрыклад, за 2025 – 3 тонны. І прыблізна 4000 выяўленых нарказлачынстваў летась і пазалетась. Стабільна высокая колькасць асуджаных паводле 328 артыкулу. Апошнім часам не меней за 2000 асобаў штогод атрымоўваюць абмежаванне свабоды ці ад 2 до 25 гадоў зняволення. Сярод іх і непоўнагадовыя. Паводле МУС сярэдні ўзрост нарказбытчыкаў 25-30 гадоў. Але затрымліваюць и 13-годовых. В этом году 57 несовершеннолетних было задержано за незаконный оборот наркотиков. Ну, если вот сравнивать с 10 лет назад, было задержано 371. Ну, конечно же, динамика есть. В разы меньше становится. А вось спецыялісты Белполу робяць пессімістычную выснову. Наркасітуацыя ў Беларусі не кантралюецца і не абнадзейвае. На гэта показывае здабытая імі справаздача МУС за 2025 год. Система не бьет по верхам. Они задерживают только мелких наркокурьеров, закладчиков и так далее. Не работающая профилактика в Беларуси. В Беларуси, конечно же, уделяется внимание профилактике среди несовершеннолетних, среди уже наркозависимых, которые состоят на различных учетах. Однако этого недостаточно, и мы видим из статистики, что, например, тот же самый город Минск и Витебская область просто тонут в наркотиках. Летась паводле МУС у сувязі з нарказлачынствамі затрымалі грамадзянаў 21 краіны. Ну а крыніцу усіх бедаў прадстаўнік ведомства назваў еўразвяз. Маўляў, адтуль буйныя партыі наркотыкаў ідуць у РФ, і адтуль у Беларусь дробнымі партыямі. Основная масса наркотиков завозится в Республику Беларусь именно из Российской Федерации. И крупные каналы поставки, в том числе, чаще всего пресекались именно из Российской Федерации. И важно стоит отметить, что даже если взглянуть на статистику, которая приведена в том числе у нас на сайте от 10 марта 2026 года, вы увидите, что Витебская область идет практически в ногу с Минской по количеству задержаний, по количеству изъятий наркотических веществ. А што з маштабамі нарказалежнасці ў Беларусі? Паводле здабытай Белполам справаздачы МУС, у Беларусі толькі на наркалагічным уліку цяпер 6600 асобаў. Тэлерадыёкампанія «Гомель» у 2022 годзе без спасылак на крыніцы называла лік болей за 70 000 нарказалежных. І гэта толькі афіцыйна хворых. Колькі спажываюць сітуацыйна, падлічыць немагчыма. Аліна Скрабунова, Марыя Сысой, Белсат. Цікава атрымліваецца, абвінавачваюць еўразвяз, аднак наркотыкі ліюцца ракою ў Беларусь з Расіяй. Логікі тут не шукайце, таксама як і відавочны адказ на пытанне, ці патрэбная Беларусь насамрэч мяжа з гэтай самай Расіяй. Ну і калі загаварылі пра мяжу, давайте працягнем тэму. Тавары ў дьюти-фрі ў Менскім аэрапорце, нягледзячы на санкцыі, пастаўляюцца з Еўропы. Як высветлілі літоўскія расследавальнікі з ЛРТ і Лайсвес ТВ, у справе замяшаная нямецкая кампанія Герп Гайнеман, якая кіруе крамамі дьюти-фрі ў лётнішчах Вільні і Коўні. У размове з журналістамі прадстаўнікі Герп Гайнеман паведамілі, што працуюць з Менскам у якасці распаўсюдніка тавараў. Маўляў, дзейнасць адпавядае ўсім міжнародным законам і санкцыям. Літоўская дзяржаўная камісія ў справе бяспекі таксама не выявіла
парушэнняў у працы нямецкай кампаніі. Паводле бюро медыа, частка дьюти-фрі ў мінскім аэрапорце належыць літоўскаму бізнесоўцу Артуру Гранцу і дзяржаўнаму прадпрыемству «Дыпмаркет», якое ўваходзіць у структуру кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Кошт нафты маркі «Брэнд» перасягнуў адзнаку ў $102 США за барель. Гэткая была імгненная рэакцыя ўсесветных рынкаў на правал перамоваў паміж ЗША і Іранам. Чаму не атрымалася дамовіцца пра мір, даведаемся з нашага агляду падзеяў замежжа. 20 гадзінаў напружаных дыскусіяў у Ісламабадзе скончыліся нічым. Злучаныя Штаты і Іран не дамовіліся наконт спынення вайны. Галоўная прычына – ядравыя амбіцыі Тэгерану. У Іране не будзе ядравай зброі. Не будзе. Няма ніякіх шансаў, што яны яе атрымаюць. Яны па-ранейшаму хочуць яе мець, і яны ясна далі гэта зразумець днямі. Адразу пасля выхаду з самалёта амерыканскі лідар анансаваў радыкальны крок – поўную марскую блакаду Ірану. Яна пачынаецца ў панядзелак о 17-й гадзіне менскага часу. ВМС ЗША атрымалі загад перахапіць любое судно, што ідзе ў іранскія парты або выплачвае Тэгерану мыта за праход. Таксама амерыканскі флот пачне зачыстку Хурмузскай пратокі ад іранскіх мінаў, якіх, паводле розных ацэнак, можа быць да 6 000. Пакуль амерыканскія авіяносцы рыхтуюцца да бою, у Вашынгтоне разгараецца іншая вайна, рэлігійная. Дональд Трамп узарваў соцсеткі, апублікаваўшы выяву сябе ў вобразе Ісуса Хрыста, які вылечвае хворых. Гэты крок стаўся фінальным акордам у беспрэцэдэнтнай хвалі нападак прэзідэнта ЗША на кіраўніка каталіцкага касцёлу. Прычынаю вайны паміж Белым домам і Ватыканам сталіся міратворчыя заклікі пантыфіка. Леў XIV рэзка асудзіў амерыканскія ўдары па Іране і Венесуэле, заявіўшы, што Бог не дабраслаўляе ніводнага канфлікту, а палітыкам-хрысціянам час пакаяцца за свае загады. Трамп жа назваў амерыканскага паводле паходжання папу слабым і жахлівым у замежнай палітыцы. Нам не падабаецца папа, які кажа, што мець ядравую зброю – гэта нармальна. Нам не патрэбен папа, які кажа, што злачыннасць у нашых гарадах – гэта нармальна. Мне гэта не падабаецца. Я не вялікі прыхільнік папы Льва. Ён вельмі ліберальны чалавек, і ён не верыць у барацьбу са злачыннасцю. Пантыфік не праігнараваў допісу Трампа, выказаўшы меркаванне прэсе. Я не разглядаю сваю ролі як палітычнай, як ролі палітыка. Я не хачу ўступаць з ім у дэбаты. Я не думаю, што пасланне Евангелія трэба выкарыстоўваць не паводле прызначэння, як гэта робяць некаторыя людзі. І я буду працягваць гучна выступаць супраць вайны, імкнучыся да міру, да дыялогу, да шматбаковых стасункаў паміж дзяржавамі для пошуку справядлівых развязанняў праблемаў. А ў Нямецчыне адбылася падзея, якая разбурыла адзін з самых трывалых кансерватыўных бар'ераў. Упершыню жанчына сталася галоўную трэнеркаю мужчынскай каманды ў эліце еўрапейскага спорту, нямецкім чэмпіянаце, Бундеслізе. Берлінскі Уніён афіцыйна пацвердзіў. 34-гадовая Мары Люіза Эта будзе выконваць абавязкі галоўнай трэнеркі да канца сезону. Пастанову прынялі на фоне крызісу. Уніён захрас на 11-м месцы. І менавіта на плечы Мары Люізы лягла задача ўратаваць сезон. Былая футбалістка ўжо ўпісала сваё імя ў гісторыю ў мінулым лістападзе, калі сталася першую жанчынай у трэнерскім штабе мужчынскай лігі чэмпіёнаў. У новай трэнеркі засталося ўсяго 5 матчаў да канца сезону. Першы ўжо ў найбліжэйшую суботу. Андрей Сульжыц, Белсат. Ну што ж, у аб'ектыве на сёння ўсё, але, канешне ж, больш навінаў, як заўжды, можна пабачыць у нашых сацыяльных сетках, таксама на нашай старонцы belsat.eu. Ну і інфармацыйны вечар на Белсаце традыцыйна працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую я маю вялікую прыемнасць сёння правесці разам з Юліяй Лабанавай. Юля, табе слова. Вітаю, спадарства, вітаю, Валеры. Да чаго могуць прывесці пагрозы ЗША Ірану? Пагутарам у нашым эфіры з палітычным аглядальнікам Віталём Цыганковым. Ды як вынік выбараў у Вугоршчыне паўплывае на беларуска-вугорскія дачыненні? Абмяркуем са старэйшым навуковым працаўніком Фінскага інстытуту міжнародных дачыненняў Рыгорам Ніжнікавым. Не пераключайцеся. Ну і трымаемся, спадарства, традыцыяў. Чакае вас і ад нас прапанова паўдзельнічаць непасрэдна ў нашым жывым эфіры.
Ну што ж, гаспадарства, маем гэты год такі, вельмі цікавы календар, такі дыктатарапад, можна так сказаць. Сыходзяць рознага кшталту кіраўнікі, якія засядзеліся на сваіх пасадах. Ну і, канешне ж, натуральнае пытанне, а што ж там Лукашенко, калі ўжо сыдзе і ён, прынамсі з улады, калі сыдзе. І вось гэтае пытанне мы прапаноўваем і вам под нашай стрим-трансляцыі на Ютубе, калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, галасуйце. Ёсць 4 варыянты адказу. Сёлета сыдзе, такі самы аптымістычны варыянт. Ёсць варыянт такі пасцярожней, што пару гадоў яшчэ давядзецца пацярпець, пратрымаецца ён. Трэці варыянт, такі, сам не сыдзе ніколі, толькі наперад нагамі. Ну і чацвёрты варыянт, не можам абмінуць і такую частку нашай аўдыторыі. Ёсць і для іх таксама Лукашенко будзе з намі вечна. Вынікі мы абавязкова падсумуем у нашым эфіры, а таксама пацікавімся адказам на гэта пытанне ў нашых экспертаў. Пакуль гаспадарства да першай тэмы Дональд Трамп аб'явіў пра пачатак поўнай вайсковай блакады Хурмузскай пратокі. Прэзідэнт ЗША заявіў, што амерыканскі флот будзе спыняць усе без выключэння караблі. Ну і прычынаю стаўся правал перамоваў. У Пакістане ЗША і Іран не дамовіліся наконт ядравай праграмы Тэгерану. ЗША абвесцілі асобнае паляванне на судны, якія плацілі Ірану незаконнае мыта за праход пратокі. Трамп паабяцаў пачаць размінаванне пратокі і папярэдзіў любы стрэл у бок амерыканцаў адправіць атакоўцаў у пекла. Да блакады неўзабаве маюць далучыцца і саюзнікі ЗША. Ну і сітуацыя ускладняецца ударамі Ізраілю па Ліване, што Тэгеран лічыць парушэннем дамоўленасцяў аб спыненні вагню. Гэткім чынам пад пагрозою зноўку апынуліся 20% усесветных паставак нафты. Ну што ж, а еўрапейскія біржавыя індэксы сёння ўжо абваліліся на фоне блакады Хурмузскай пратокі. Кошт нафты перакрочыў адзнаку $100 за барэль. Ну і між тым і інвестары губляюць надзею на хуткае завяршэнне вайны на Блізкім Усходзе пасля правалу вось гэтых самых перамоваў паміж ЗША і Іранам. Каментар з гэтай нагоды галоўнага эканаміста ING Research Карстена Бжескаса. А вашай увазе. Стратэгічна блакада Хурмузскай пратокі дала прэзідэнту Трампу лепшую карту ў перамовах з Іранам, бо гэта цалкам адрэзала б Іран ад экспарту нафты ў астатні свет. Адпаведна, гэта таксама пазбавіла б Іран даходаў ад продажу нафты. Такім чынам, гэта магло б станоўча паўплываць на перамовы паміж ЗША і Іранам. Для сусветнай эканомікі гэта азначае вяртанне страху перад працяглую блакаду Хурмузскай пратокі, што можа прывесці да росту цэнаў на нафту да $120 ці $140 за барэль у доўгатэрміновай перспектыве. Гэта, у сваю чаргу, сталася б дрэнную навіну для сусветнай эканомікі, азначала б запавольванне росту і больш высокую інфляцыю. Гаспадарства ў нашай студыю завітаў Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік. Вітаем. Добрый дзень. Вітаю. Калі ЗША сапраўды перайдуць ад словаў да дзеянняў і ўсё ж такі пачнуць паляванне на судны ценевога флоту, ці не выключае гэта абурэнне Ірану і нейкія такія сур'ёзныя крокі ў адказ, магчыма, ракетныя ўдары, ці не развяжа гэта большую вайну? Ну, мне здаецца, большая вайна зараз невыгадна Дональду Трампу. Мне здаецца, яго стратэгія зараз неяк вылезці з гэтай сітуацыі і заявіць, што мы перамаглі. Ведаеце, як у нас в 2020 годзе многія казалі, мы ўжо перамаглі, так і Трампу трэба сказаць, мы ўжо перамаглі, не гледзячы на рэальны стан рэчаў. Я думаю, там сапраўды зараз такое ўжо далейшая эскалацыя невыгадна ні Трампу, ні Ірану, але гэта ўсё-такі можа быць, можа адбывацца нейкія дні, як узмацненне перамоўных пазіцыяў. Мы бачым, што хоць перамовы нічым не скончыліся, але яны не азначае, што не працягнуцца. Мы бачым, што нават Іран пайшоў на пэўны, скажам, беспрэцэдэнтны крок за всю гісторыю супрацьстаяння з Амерыкай, там 79-го года яны прысталі даволі вялікую дэлегацыю на гэтыя перамовы в Пакістан. Тое, што раней нават пры мірных всякіх перамовах з Абамам яны такое не прыслалі, яны толькі праз пасярэднікаў. А тут рэальныя іранскія чыноўнікі сустракались з амерыканскімі. Это мало хто, можа быць, звярнуў увагу. Это першыню адбывалося
што адбывалася за апошнія дзесяцігоддзя. Так што, мне здаецца, зацікаўленасць ёсць у абодвух, но пры этом абодва бакі, канешне, хочуць выйсці з перамоваў так, каб заявіць, што мы пераможцы, і у тых ёсць для этого падставы. Іран не прайграў, паколькі рэжым не звергнуты, ён застаўся, замянілі адны іншымі, і яны могуць сказаць, мы атрымалі перамогу. Ну, Амерыка можа сказаць, што мы, скажем, знішчылі ядерную праграму, Іран ніколі не адновіцца ўжо, і таксама заявіць пра сваю перамогу. Віталь, ну не магу не стрымацца, каб не правесці паралелі. Ну, вот, чымсьці сваімі паводзінамі Трамп нагадвае цяпер Лукашэнку, калі здавалася, вот ідзе нейкі там перамоўны, напрыклад, працэс, і здавалася, ну, все, перамовы ідуць. Не пачынае штосьці ляпне, штосьці, вось, а мы эскалацыю, а мы новы ультыматум. Для чаго гэта? І ці, калі ўжо развіваць гэту аналогію, ці мы маем тады і такі самы працэс, што не гледзячы на рыторыку, не гледзячы на тое, што бы он там не заявіў, а вось самі працэсы там перамоўныя, тое, што ў інтарэсах і ЗША, і Ірану, яны ідуць так трошкі паралельна. То, што называецца штосьці ляпне, это мае два бакі. З аднаго боку, это сапраўды сведчанне пэўнай, ну, асаблівасці ў натуры Трампа, з другого боку, часам, не заўсёды, але часам гэта сведчанне яго стратэгіі, які ён цудоўна апісваў у сваёй кнізе «Майстэрства угоды», «Art of Deal», да, «Мастацтва угоды». Вось, дзе мы ўжо за гэты, ну, як мінімум, вот апошні яго год мы бачым, як это адбывалася, калі з тымі ж тарыфамі спачатку там ледзь не 100%, людзі в паніцы, біржы падаюць, потым аказваецца все нормально, з тарыфамі дамовіліся і з Кітаем, і з Еўросаюзам, і з іншымі краінамі, і з Канадай, і Грэнландыю не заваёўвае. Гэта такой яго палітычны стыль. Што-небудзь ляпнуць, каб на гэта была рэакцыя, такім чынам пасунуць свае перамоўныя пазіцыі. Так што я не прыхільнік то, што зараз расквітае в сацыяльных сетках падыходу, все пропало, і завтра нафта будзе па 200, і завтра будуць войны, і все, конец света. Нет, я думаю, нічого з гэтага не адбудзецца. Вось, але тлумачу, што не заўсёды, канешне, гэта вось такая мудрая, прадуманая стратэгія. Часам ён сапраўды ляпне, паколькі ляпне, і потым яго там памочнікі, адміністрацыя нешта выпраўляе. Але часам гэта свядомая пазіцыя, і як я прывёў прыклад з гэтымі тарыфамі. Калі там біржы падалі, здавалася ўсё, а зараз, калі гэты год пры Трампе паглядзець, то біржы-то выраслі, і, в прынцыпе, эканоміка амерыканская вырасла. Ну, вось, не абавязкова, што гэты канфлікт з Іранам закончыцца тым жа самым, але факт, што, ну, пэўную стратэгію Вашынгтон мае. Але тым не менш мы бачым, што ўжо цяпер рынок пэўным чынам рэагуе, і калі сітуацыя ўсё ж такі будзе зараз накаляцца, то як гэта можа скарыстацца Расія, калі будзе пэўны недахоп нафты, напрыклад, на сусветным рынку? Ну, рынок, так, рынок рэагуе, але ён рэагаваў уже з пачатку вайны, большая цена была, потым она упала, зараз зноў стоіць і так далей. Гэта скача в залежнасці ад навінавай сітуацыі. Такая псіхалогія людзей, якія працуюць на рынку, і гэта зусім не азначае, што мы можам спрагназаваць. Усё будзе залежаць ад развіцця сапраўды падзеяў. Кожнае там, можа быць, сутыкненне, зрыванае там тарпедай лодка, карабель, ясна будуць падвышаць цэну нафты, а што-небудзь некалькі дзён мірнага там перамоўнага працэсу будуць его паніжаць, паколькі, ну, сапраўды пытанне, як в нашым сюжэце было сказана, ідзе пра 20% сусветнай нафты, якія залежаць ад этого рэгіёна. Што да Расіі, то она, конечно, зараз ей бы скарыстацца хутчэй этой сітуацыі, паколькі эта сітуацыя, відаць, доўга не працягнецца. Мне так здаецца. Больш за тое, ну, Расія ёсць свае абмежаванні і на здабычу нафты, і нават па ўсёй той сітуацыі, што была да вайны в Іране, Расія, ну, свою нафту продавала просто за нейкія больш танныя цэны, пераважна там в Кітаі, у Індыю. Трамп спрабаваў весці супраць Індыі там нейкія санкцыі, каб яна не купляла расійскую нафту, але калі коротко, то ідэя ў тым, што моя ідэя ў тым, што нейкай супервялікай выгоды ад этой сітуацыі Расія не атрымае. Просто ад колькасці нафты і ад таго, што на рынку зараз адбываецца, все гэтыя часовыя падвышэнні і размова пра нейкі дзікі рост там здабычы, ну, прыбыткаў Расіі ад нафты, яны в пэўным сэнсе такія часовыя на некалькі там дзён, тыдняў, і не маюць такога стратэгічнага абгрунтавання, ну, наколькі мне ўдавалася чытаць аналітыкаў. Што наконт Кітая? Тому што многія звяртаюць увагу на тое, што якраз
Кітай практычна вось адзіная дзяржава, якую можна дакладна акрэсліць як пераможцу, як таго, хто атрымаў выгаду з гэтай ўсёй сітуацыі, пашырыў свой уплыў, тым ліку прысутнасць сваю ў дадзеным рэгіёне. Што тут? З гэтай ацэнкай можна пагадзіцца, калі глядзець на пакуль першыя тактычныя, скажем, вынікі гэтай всёй аперацыі, вайны ЗША ў Іране. Але в цэлым-то сама задача гэтай аперацыі ЗША была все-таки стратэгічная задача Вашынгтона абмяжоўваць Кітай па ўсіх фронтах. І ў тым ліку вось на гэтым фронце. Адны кажуць, што сапраўды Кітай як трэці, які радуецца, гэта, ведаеце, формула, которая была яшчэ падчас Мао Цзэдуна, который сачил за холодной войной СССР и США и так говорил. Зараз приблизно знову эту формулу вспомнили, что Китай той, які сапраўды атрымлівае нейкія пакуль палітычныя і в пэўным сэнсе эканамічныя выгоды ад гэтага. Але калі все-таки нейкая стратэгія ЗША па гэтым рэгіёне і па абмежаванню вось гэтых нафтавых шляхоў, па абмежаванню гэтага шляху з Расіі да Ірана, калі яна все-таки канчаткова спрацуе, то стратэгічна Кітай будзе сапраўды абмежаваны. Пакуль не выглядае так, што вось гэта стратэгія Вашынгтона можа, скажем, беспамылкова і беспраблемна спрацаваць. Яшчэ такое пытанне, можа, напрыканцы, вось тое, што мы цяпер бачым, гэта як бы пік прайшоў супрацьстаяння і ўсё вяртаецца да нармальнага жыцця, бо былі бомбы, а тут якія-ніякія перамовы, хай і не вельмі ўдалыя. Альбо гэта, в прынцыпе, новая рэальнасць, калі можна так выказацца, што вось цяпер всё. Цяпер новая рэальнасць, яна вось такая будзе, што перамовы, супрацьстаяння, не будзе мірнага жыцця ранейшага ў такім выглядзе, да якога мы прызвычаіліся. Вы пра гэты рэгіён, так? Так. Ужо былі дадзеныя там вельмі супярэчлівыя, але колькі той жа Іран і тая ж кааліцыя ЗША і Ізраіль патрацілі сваіх узбраенняў падчас гэтай вайны. Даволі шмат. Асабліва, ведаеце, рэагаваць на гэтыя іранскія дроны даводзіцца даволі дарагімі там ракетамі, Пэтріотс і так далей. Умоўна скажем, дрон за 5000, его приходится сбивать часам знішчальнікамі, які летают, за ім ганяюцца. Мы бачили гэтыя кадры, часам гэтымі ракетамі, тым ліку Пэтріотс, которые каштуюць мільёны. Столькі сілаў у ЗША нема, як бы ёсць, но она не может тратить все свои силы. Стратегія ЗША, каб быць готовой, так сказать, для іншых сутыкненняў на іншых фронтах і гэтак далей. Она не может отдать всю свою военную силу на супрацьстаянне з Іранам. Таму вот гэта кажа за тое, што все-таки конфликт будуць згортаваць, паколькі столькі уже патраціліся, і цяпер шлях да перамоваў, да нейкіх спробы неяк дыпламатычнымі сродкамі замацаваць нейкія военные, скажем, перамогі, хаця военных перамогаў асабліва няма, але все-таки не даю 100%, больш даю там 80-90%, што такога маштабу уже военных дзеянняў не будзе, паколькі гэтым няма вялікага сэнсу на дадзены момант. Памятаем, што мінулае бомбаванне было год таму, калі ЗША і Ізраіль заявілі, што яны знішчылі ядзерную праграму Ірана. Трамп заявлял это. А праз год оказалось, не ведаю, нет ці не, але прыйшлося зноў бомбіць Іран. То, что Израиль уговорил ЗША. Недавно был и держсекретарь Келли, который был при Обаме, Джон Келли, казал про то, Керри, что кожная администрация мела гэты ціск з боку Израиля, давайте бомбить Иран, паколькі он пагражае ядерной зброей всей планете. И все отмовлялись. Вот Трамп первый, які погодился. Можа, они говорили, что это миссия, что, не ведаю, это уже такие домыслы. Але факт тое, што разбомбілі, цяпер ужо няма столькі сілаў, каб працягваць такія ж маштабныя сутыкнення, таму лагічна, што перайдзе да мовы дыпламатаў уже. І вельмі коротка хацелася б на заканчэнне спытаць, бо калі Трамп зараз спрабуе замацаваць сваю перамогу, прынамсі падаць гэта так, Лукашенко апошнім часам вельмі шмат выказваўся пра сітуацыю ў гэтым рэгіёне і пра дзеянні ЗША, дазваляў сабе акуратна крытыкаваць Трампа. Як цяпер ён будзе сабе паводзіць, на вашу думку? Прыблізна гэтаксама. Ён будзе крытыкаваць дзеянні ЗША, не крытыкуючы Трампа такім парадаксальным чынам, як он гэта рабіў, будзе нават нейкім слоўным чынам падтрымліваць Іран, але ніякім чынам не падтрымліваць яго в практычнай сферы, ніякіх такіх крокаў. Ён ведае, што Трамп — это зараз такая ягоная стаўка, якую ні ў якім разе нельга адмятаць, забываць і ставіць пад пагрозу.
Трамп это тая геапалітычная рыбіна в гэтым моры, геапалітыка, якую ён вылавіл, ён так лічыць, і за якую трэба трымацца ўсімі рукамі за яго хвост, не выпускаць, не дай Божа, назад, як рыбак рыбаку можа ацэніць наш ведучы гэтую паралель. Вось, так што ён будзе трымацца за Трампа да апошняго, не будзе его абражаць, не будзе моцна на яго наезжаць. Вось, і тут што-нибудь, да, скажа, вот иранцы молодцы, отбились, ну и американцы молодцы, послухаліся цвярозыя галасы, перасталі бомбаваць, зразумелі, што лепш ісці на перамовы. Вот я так прагназую. Ну што ж, дзякуем за гэты каментар. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, быў госцем студыі Белсат. Дзякуй. А мы пераносімся ў Угоршчыну. Там палітычны пералом. Пасля 16 гадоў улады Віктара Орбана і ягонай партыі Фідэс на парламенцкіх выбарах перамагла апазіцыйная Тыса на чале з Петэрам Мадзярам. Паводле афіцыйных звестак выбарчай камісіі партыя атрымала упэўненую большасць у парламенце, што дазволіць ёй самастойна фармаваць урад. Яўка склала каля 78%, адзін з самых высокіх паказнікаў за апошнія гады. Выбары прайшлі на тле моцнай палярызацыі грамадства і крытыкі ўлады з боку еўразвязу. Але ўжо ўноч пасля галасавання стала ясна, краіна выбрала змены. Падрабязнасці ў матэрыяле нашага карэспандэнта Алеся Сіліча. Ужо ў першыя гадзіны пасля закрыцця участка учора вечар Будапешт выйшаў на вуліцы. Тысячы і тысячы людзей сабраліся ў цэнтры гораду. Мне асабіста было цяжка трапіць у метро. Натоўпы шчаслівых людзей блакавалі ўсе ўваходы. Шмат хто не разыходзіўся да раніцы, скандавалі, абдымаліся, размахвалі сцягамі. Гэта была не проста радасць ад выніку, гэта было адчуванне, што скончылася эпоха, якая доўжылася 16 гадоў. Паводле афіцыйных звестак выбарчай камісіі Тыса атрымала каля 53% галасоў і 138 месцаў з 199 у парламенце. Гэта канстытуцыйная большасць. Фідэс Віктара Орбана атрымаў каля 38% і, адпаведна, 55 мандатаў. Асабліва паказальна, што апазіцыя перамагла ў 94 са 106 аднамандатных акругаў, а менавіта яны даюць асноўную частку месцаў і тлумачаць такую розніцу паміж адсоткам галасоў і размеркаваннем мандатаў. Яшчэ раз дзякую ўсім за 2 гады звышчалавечай працы. Дзякую ўсім нашым вугорскім суайчыннікам за ўдзел у гэтым лёсавызначальным галасаванні. Дзякую вам за падтрымку. У канцы хачу яшчэ раз ад усяго сэрца нагадаць словы першага свабодна абранага прэм'ер-міністра Вугоршчыны. Я служу і буду служыць, пакуль гэта ідзе на карысць нацыі. Я буду служыць столькі, колькі здолею. Няхай Бог дабраславіць Вугоршчыну. Няхай Бог дабраславіць кожнага вугорца. Цяпер пра тое, як будзе выглядаць перадача ўлады. Вугорскі прэзідэнт Тамаш Шуяк прапануе кандыдатуру прэм'ер-міністра парламенту. Пасля гэтага парламент галасуе. Для абрання патрэбная простая большасць 100 плюс 1 голас. У новым складзе парламенту Тыса мае 138 мандатаў. Гэта значыць, што прызначэнне новага прэм'ер-міністра фактычна ўжо вырашанае. Звычайна такая працэдура займае 1-2 тыдні пасля афіцыйнага абвяшчэння вынікаў выбараў. Я вельмі рады, што перамагла менавіта гэтая партыя Тыса, бо гэта можа адкрыць для нас усіх лепшыя перспектывы і даць Угоршчыне шанец зрабіцца больш сучаснай, скіраванай у будучыню краінаю. Так, я рады, што ёсць змены. Вось і ўсё. Больш каментаваць няма чаго. Трэба, каб былі змены. І спадзяюся, што яны будуць у добры бок. Мы вельмі шчаслівыя ад таго, што эпоха Орбана скончылася, бо гэта быў цяжкі час для вугорцаў. І цяпер мы з надзеяй глядзім наперад, да новага перыяду ў нашай гісторыі, дзе дэмакратыя зноў зробіцца сапраўдную каштоўнасцю. Я ўжо на пенсіі, таму, як звычайна кажуць, гэта не вельмі паўплывае на маё жыццё, ні ў лепшы, ні ў горшы бок. Але я спадзяюся, што маім унукам будзе лепш. Гэтыя выбары, натуральна, маюць наступствы і для еўрапейскага звязу. За апошнія гады, як вядома, урад Віктара Орбана неаднаразова блакаваў агульныя пастановы найперш у пытаннях падтрымання Украіны. Адначасова для Вугоршчыны былі замарожаны больш за 6 мільярдаў еўраў праз праблемы з дэмакратыяй у краіне. Перамога Мадзяра можа адкрыць шлях да размарожвання гэтых сродкаў і змяншэння напружаннях у дачыненнях з еўрапейскімі інстытутамі. Афіцыйную рэакцыю еўрапейскага звязу на вынікі выбараў ужо можна характарызаваць, як выказваюцца некаторыя аналітыкі, як стрыманы аптымізм. Бо сам Петэр Мадзяр неадназначна праеўрапейскі палітык. Ён пазіцыянуе сабе як цэнтрыст, робіць акцэнт на ўнутраных рэформах, барацьбе з карупцыяй
і аднаўленні дэмакратычных інстытутаў, але без рэзкіх вонкава-палітычных паваротаў. Таму гаворка не пра імгненную змену курсу, а хутчэй асцярожную нармалізацыю стасункаў з еўразвязам. Алексей Белсад, Будапешт, Угоршчына. Ну што ж, падрабязней абмяркуем гэтую тэму, у тым ліку значэнне для нашага рэгіёну з Рыгорам Ніжнікавым, палітолагам, Фінскі інстытут міжнародных стасункаў. Гэта та установа, дзе працуе наш эксперт. Вітаем вас. Добрый вечер. Ну што ж, можна сказаць, што Віктор Орбан доўгі час быў паплечнікам Лукашэнкі і дапамагаў лабіяваць некаторыя пытанні ў еўразвязе. У тым ліку спрабаваў дамагчыся змякчэння санкцыяў ці ўвогуле заблакавання гэтых санкцыяў. Цяперашні выбар венгерцаў Петер Мадзер, ці наколькі ён зменіць гэтую сітуацыю, расклад, скажем, сілаў, ці зменіцца ўвогуле радыкальна курс в Угоршчыну ў дачыненні да афіцыйнага Менску, ці не? Я не думаю, што нешта кардынальна зменіцца. Все ж таки пасля 22-го года там асабліва адносін такіх ужо, я б не казаў, што вялікіх не было. Канешне, яны былі, Орбан дапамагаў як мог, але ж ён заняў сугуба нейтральную пазіцыю па ключавых пытанняў, і я б не казаў, што яны былі занадта шчыльнымі харуснікамі. Таму я не бачу, каб Угоршчына не працягвала такі больш прагматычную палітыку ў дачыненні да Мінска, але тут я кажу адно, што Мінск не будзе ні першым, ні другім, ні трэцім прыярытэтам Будапешта, яны будуць займацца іншымі рэчамі, і шмат у чым адносіны з Мінскам будуць залежаць, як новы ўрад выстраіць адносіны з Масквой. Ад гэтага будзе залежаць і адносіны з Мінскам. Ну вось, тым не менш, Сіярта прыязджаў у Менск неаднаразова. У Менску у Беларусі ёсць амбасада Угоршчыны, і Угоршчына была лідарам па выдачы візаў для беларусаў. Ці ў гэтым сэнсе штосьці можа змяніцца, дыпламатычныя стасункі? Ну, тут залежыць ад таго, які будзе ўрад. То бок мы ж таксама не ведаем, выйграла партыя, я б сказаў, нават выйграла антыорбанаўская коаліцыя. Все аб'ядналіся вакол Мазера супраць Орбана. Але ж кіраванне краіны будзе выглядаць па-іншаму. Мы не ведаем, якім будзе гэты ўрад, як яны будуць і што яны будуць рабіць, але я лічу таксама, што ўсё ж такі наўрад ці яны будуць занадта паніжаць дыпламатычныя адносіны, бо, разумееце, адносіны є, каб проста взяць і сказаць, што асабліва на гэтай сітуацыі, што вось мы адклікаем амбасадара, я не бачу гэтым ніякіх плюсаў для Будапешта, таму хутчэй за ўсё проста пакінуць, як яно є, і будуць чакаць, як будзе развівацца сітуацыя, у тым ліку, як будзе развівацца беларуска-еўрапейскія адносіны. Менавіта ад гэтага, я думаю, будзе Будапешт ад гэтага будзе глядзець, чи зачыняць, не зачыняць амбасаду, чи як далей працаваць з Мінскам. Рыгор, ёсць больш маштабнае геапалітычнае пытанне пра адносіны. Што наконт Украіны? Таму што з аднаго боку мы маем заўвагі шэрагу экспертаў пра тое, што Мадзер, ён не сказаць, што надта праўкраінскі палітык, ён таксама выступаў супраць падтрымання для Украіны. І з іншага боку мы бачым заявы самога Мадзера пра памкненне нармалізаваць адносіны як з еўразвязам, гэтак і з НАТО. А мы памятаем, згадваецца з апошняе, напрыклад, вось тое, што Венгрыя Орбана, Угоршчына Орбана блакавала вось гэта 90 мільярдаў дапамогі для Украіны еўрапейскай. Каб нармалізаваць адносіны з еўразвязам і НАТО, Угоршчына Мадзера можа пайсці на пацяпленне якраз стасункаў з Украінай? Як вам бачыцца? Да, адносіны палепшацца толькі з-за таго, што ўжо горш быць не магло. То бок менавіта Угоршчына сапраўды гэты ўрад заняў настолькі антыукраінскую пазіцыю, што далі ўжо некуды. Таму, канешне, асабліва, як вы правільна адзначылі, для гэтага ўрада будзе вельмі важна палепшыць адносіны
з еўразвязам, і той бок пачнуць чыстага аркуша. Але ж пытанне ў тым, што, разумееце, антыукраінская ці прарасійская палітыка Орбана, ці я б так сказаў, што гэта ўсё ж такі падтрымлівалася і ў грамадстве. То бок є вялікая колькасць вугорскага насельніцтва, якая жадае мець вось такую балансаваную знешнюю палітыку, якая падтрымлівала антыукраінскую пазіцыю і рыторыку. Таму я б казаў так, радыкальнасці ў адносінах да Ўкраіны больш не будзе, але ж гэты ўрад зойме пазіцыю падобную да прэзідэнта Наўроцкага польскага ці славацкага, ці Фіцо, прабачце, які застануцца еўраскептыкамі і, ў прынцыпе, скептыкамі да Ўкраіны. Таму Вугоршчына застанецца в нейкім сэнсе адным з рухавікоў, я б сказаў, такой антыукраінскай кааліцыі еўразвязі. Паслухайце, ну і ў нашым геапалітычным аглядзе немагчыма не спытаць пра адносіны з Расіяй. Вугорскі раман з Крамлём. Ён ужо фініта ля камедыя альбо ў нейкай іншай форме можа працягнуцца? Я думаю, што он будзе працягвацца. Разумееце, канешне, тое, што мы пабачылі, што сапраўды Орбан быў агентам Кремля ў Брюсселе, вось гэтая мышка шмат нарабіла, нацягала сыру для Пуціна, але ж у гэтага ўрада, у гэтых элітаў застаецца вялікі як эканамічны, так і палітычны інтарэс у працягу адносінаў з Масквой, і асабліва у расійскіх энерганосьбітах. Таму, я думаю, Масква будзе чакаць, з чым гэты ўрад прыедзе, ці будзе ён гатовы працаваць разам з Масквой, як кажуць, у еўразвязе. І я думаю, вось гэты гандаль скончыцца тым, што хутчэй за ўсё мы можам чакаць, што адносіны з Пуціним, яны не будуць такімі цёплымі, як паміж Пуціним і Орбанам, але ж стануць прагматычнымі і дастаткова пазітыўнымі для Вугоршчыны. Бо запыт на гэта є. Ну вось варта нагадаць, што у Лукашэнкі таксама былі планы на супрацу ў энергетычнай сферы з Вугоршчынай у межах гэтай жа атамнай электрастанцыі. Ну і таксама пабачылі мы, што Лукашенко ўжо выказаў сваё вішаванне Мадзяру з перамогай, напэўна, спрабуе ўсталяваць кантакт. Пры такім раскладзе ці адкрыецца магчымасці для супрацоўніцтва, для ўсталявання кантакту дэмакратычным сілам Беларусі таксама? Для них гэта магчымасць. То бок мы пабачылі, што вялікай супрацы паміж Орбанам і Лукашэнкай не было. То бок, хутчэй за ўсё, Орбан разглядаў Лукашэнку і адносіны з Лукашэнкам праз прызму адносінаў з Пуціним. Але ж таму не было ні вялікіх такіх ні эканамічных, ні палітычных, была дыпламатычная падтрымка, але вельмі абмежаваная. Зараз, я думаю, што ў гэтага ўрада няма асабліва разумення, і да, як я ўжо казала, гэта не прыярытэт, таму і для Кіева, і для офіса Ціхановскай гэта зараз магчымасць, як кажуць, пралабіяваць, праадвакатаваць сваю пазіцыю інтарэсы і паглядзець, які будзе зваротная сувязь з новага ўраду. Таму я бы гэтым карыстаўся, але ж я, опять же, не бачу, наколькі для гэтага ўрада зараз нашмат больш вялікія стаяць пытанні, тым не менш, такая магчымасць є. Ну, зглядзіце, згадвалі мы 17 мільярдаў еўраў заблакаваны для Вугоршчыны, развязам, у тым ліку за несвабодных судоў і так далей. Вялікія грошы. І, па сутнасці, матывацыя палепшыць адносіны з еўразвязам зразумелая. І таму вось гэты час, а яшчэ да таго ж можам дадаць, што Крэмль все-таки ўжо выказаўся, што Вугоршчына такая не сяброўская краіна, бо падтрымлівае гэта санкцыі еўрапейскія супраць Расіі. Ці можам мы гаварыць пра тое, што, прынамсі, нейкі, хай сабе і кароткі, але ёсць перыяд, калі еўразвяз, хай і грашыма, хай перспектывай фінансавай, але можа перацягнуць новыя улады Вугоршчыны все-таки на свой
праеўрапейскі бок. Ці можа паспець Еўропа перакупіць Вугоршчыну, не даўшы гэта зрабіць раней Маскве? Разумееце, я думаю, што, канешне, такая магчымасць є. Але шмат у чым залежыць, хто ж такі Мадзяр, хто прыйшоў сапраўды да ўлады. Бо шмат у чым ён прыйшоў на вельмі такіх папулістычных антыорбанаўскіх лозунгах. Ці сапраўды ён будзе рэфармаваць Вугоршчыну, каб... Вядома, стасункі палепшацца. У гэтым годзе стасункі будуць даволі добрыя, і грошы будуць разблакованы, і пачнуцца шмат якія рэформы в Угоршчыне. Але ж пытанне ў тым, ці будуць гэта сапраўдныя рэформы, каб дэмакратызаваць Вугоршчыну згодна з еўрапейскімі стандартамі, ці гэтыя ўлады будуць перапрацоўваць проста ўсё пад сабе. Гэта вялікае пытанне. Калі, вядома, гэты ўрад будзе разумець, але ж не, все ж таки я сказаў, што хутчэй за ўсё пасля гэтага паляпшэння вярнецца ўсё на кругі свая, бо, як я ўжо казаў, Запад сярод эліт вугорскіх і таксама шмат якіх сегментаў грамадства, сярод былых выбарцаў Орбана і так далее, ён на тое, каб балансаваць, каб атрымліваць грошы з усіх бакоў. І мы павінны казаць пра тое, што ў Угоршчыне застаецца таксама магчымасць гандляваць, ну не гандляваць, а таргавацца, скажем так, з Брусселем, бо, опять же, тыя ж грошы, якія зараз яны разблакуюць для Украіны, яны наступны транш могуць заблакаваць, таму сугубо пытанне ў тым, што перавесіць, і Москва таксама таму не адказвае, бо яна чакае. Яна таксама чакае, каб гэты ўрад зрабіў, паказаў, што яны гатовы супрацоўнічаць у інтарэсах Москвы. Таму час вызначыць, наколькі гэты ўрад сапраўды праеўрапейскі, ці ён будзе працягваць больш-менш орбанаўскую палітыку. Ну і Мадзяр анансаваў свой першы афіцыйны візіт, які адбудзецца ў Польшчу. Ці мае значэнне менавіта гэтая краіна, ці сігналізуе пра нешта? Выбар такі. Гэта вельмі цікавы выбар. Я думаю, што паказвае, што першыя крокі, першыя, кажуць, рашэнні, яны все ж таки на паляпшэнне адносінаў з Еўропай. А вось наколькі доўга гэта прадліцца, гэта ўжо іншае пытанне. Але я думаю, што все ж таки гэта пазітыўныя крокі, вельмі добра для ўсіх, і для Украіны, і для нас, што вось гэты агент Крамля зышоў за ўлады, і будзем спадзявацца, што вугорскае грамадства будзе працягваць адстойваць інтарэсы праеўрапейскай Вугоршчыны і агульнай будучыні Еўропы. Ну і на гэтым пазітыўным прагнозе завяршаем размову. Нагадаю, Рыгор Ніжнікаў, палітолог з Фінскага інстытуту міжнародных стасункаў, быў госцем студыі Белсат. Дзякуем. Ну і час для нашай традыцыйнай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім у супрацы з выданнем БГ Медыа. Здымачная група дзяржаўнага тэлеканалу СТВ наведала барысаўскі гатэль «Бярэзіна», каб праверыць скаргі карыстальнікаў інтэрнэту. Рэальнасць аказалася горшую за водгукі. Пасля 10-хвіліннага чакання адміністратара гасцей сустрэў нумар з абдзёртаю мэбляю і брудным санвузлом. Галоўным шокам сталіся клапы, якія поўзалі нават па электрычным імбрыку. У сеціве бацькі маладых спартоўцаў скардзяцца, што пасля тыдня ў Бярэзіне дзеці прыязджаюць дадому з шматлікімі укусамі. Мясцовыя ўлады знайшлі радыкальны выхад з сітуацыі. Гатэль плануюць зачыніць і перарабіць у інтэрнат для медыкаў. А ў межах Бабруйску выявілі стыхійную звалку. Ну, вось вам пытанне, адкуль тыя ввогуле клапы беруцца. Што праўда, тут звалка люмінесцэнтных вызытых лямпаў, і пра знаходку паведамілі карыстальнікі сацыяльнай сеткі Threads. Дзесяткі адпрацаваных лямпаў ляжалі проста паблізу чыгуначнага прыпынку ў Кіселевічах. Людзі справядліва забілі трывогу. Люмінесцэнтныя лямпы ўтрымліваюць ртуть, гэта адкіды першага класу небяспекі.
Калі колба разбіваецца, пары ртуці трапляюць у паветра і глебу. Рызыка для здароўя відавочная. Ну і мясцовыя медыа Бабруйску звярнуліся па тлумачэнне ў гарадскую інспекцыю прыродных рэсурсаў і ахоўна-вакольнага асяроддзя. Там паабяцалі знайсці вінаватых, парушальнікаў і прыцягнуць іх да адміністратыўнай адказнасці. Што ж датычыць стыхійнай звалкі, то яе зліквідуюць, а лямпы перавязуць у спецыялізаваны пункт збору. Ну і напрыканцы, калі гаворым пра звалку, нельга не згадаць звалку гісторыі, то бок наше з вами спадарства апытання, тэма, калі ўсё-такі сыдзе Лукашенко, ну, прынамсі з палітыкі, прынамсі ў кірунку гэтай звалкі гісторыі. Самы папулярны адказ, за які я таксама прагаласаваў, прыемна, калі ў нас супадаюць меркаванні, сам ён не сыдзе, толькі наперад нагамі, ну што ж, як Бог дасць. Ну што, спадарства, на гэтым у нас усё. Дзякуем вам за ўвагу. Для вас працавалі Валера Руселік і моя непараўнальная калега Юлія Лабанова. Дзякуй спадарству. Юля, табе таксама дзякуй. Табе дзякуй, спадарства. Дзякуем за прагляды. Да хуткай сустрэчы ў эфірах. Дзякуй.